Во имя Отца и Сына и Духа Святого молимся. Пане наш Боже, Тебя никто ніколи не бачив, только Сын Твой, Иисус Христос, показал нам Тебе. Просим, благослови гэты обновленный образ Иисуса милосердного, каб неспинно углядаючися обличчя Збавці, ми імкнулися больш досконало наследовать Христа, покуль не убачим Его тваром у твар, где Он с Тобою и с Духом Святым живе и володарить на веки вечные. Єзу, доверяю Тебе. Єзу, доверяю Тебе. Єзу, доверяю Тебе. Тепер будуть засвячені ще дві фігури, які там стоять з того боку. Молимся. Усемогутный вечный Боже, мы прославляем Тебя у Твоих святых. Их праведное життя приклад для нас, а их заступництво наша опора. Благослови эти фигуры святых и учини, каб мы, просячи их об заступництве, больше старанно имкнулись до святости и стали верными свидками Твоей правды и любови. Прос Христа, Пана нашего. Amen. Тепер спів. Співаємо і рихтуємося до святої мши. Хто за Христа?
Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Супокой вам. И с Духом Твоим. Христос воскрес! Сапраўды воскрес. Христос воскрес! Сапраўды воскрес. Христос воскрес! Сапраўды воскрес. Шановні парафіяни, люду Божий, сердечно вітаємо ще разом Його екселенцію, шановного архібіскупа Тадеуша Кондрушевича на этой величной урочистости інгресу ікони образа Єсуса Милосердного в нашу святиню, на нашу землю, бо передадений со святого города Иерусалима, со святой земли для Беларусі, для нас з вами, для всього нашого народу. І дякуємо доброму Богу, що ця ікона прозмолодечна, де так само вшановувалася і передадена менавіта тут до нас назавсьоди, не тільки, щоб вона пробивала, але щоб ми її вшановували і світлели душою, хорошели душою. І, шановні, всі разом ми щиро вітаємо протоєрея, шановного Сергія, секретаря, шановного владики, біскупа, який сьогодні Велика Субота, звісно, не змог так, але духовно з нами Амвросій, біскуп Борисовський, Мар'їногорський, і тому ми щиро дякуємо, що особистий секретар єпархії, який прибув до нас і з нами, так само тут пробиває біля Божого святого алтара під цим променем святині ікони Єсуса Милосердного. Сердечно вітаю шановного діякона Віталія, святоров і всіх вас, шановні, вітаю так само, бо вітали Єсуса на припинку, так само представники нашого города, державної влади. І дякую всім щиро, що ми так, не глядячи до неба, освячала, але що ми разом йдемо за Христом. І дай Боже, щоб ми йшли все наше життя. І тому нехай слово привітання звернеться до нас, шановний протоєрей Сергій. Щиро дякую вам і запрошую тут до кафедри. Уважаемый владыка Тадеуш, уважаемый отец Владислав, дорогие отцы, дорогие прихожане костела, конечно же, хочется приветствовать всех вас пасхальным приветствием. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Воистину Эти воскресе! слова уже твердо звучат в ваших храмах, и буквально через очень короткое время для всего православного мира тоже наступит праздник Пасхи, воскресения Спасителя. И, конечно же, в эти особые дни пасхальные, поскольку дни пасхальные – это период целый, это не только лишь один день, хочется от всей души передать вам приветствие, поздравления и вам, ваш дорогой владыка, от нашего епископа Борисовского и Марьиногорского Амвросия, который Великую Субботу сегодня, к сожалению, не смог быть, потому что посещает приходы по традиции наши. Но также с нами находится и также, конечно же, радуется о том, что сегодня наш город обрел замечательную святыню, обрел образ Иисуса Христа. А размышлять о Иисусе Христе, а размышлять о Спасителе – это, конечно же, дело каждого христианина, дело каждого из нас, особенно в эти спасительные дни Пасхи. Ведь совсем недавно мы с вами переживали то, что понес за нас наш Господь. Страстные дни, дни Его страдания, последние дни Его земной жизни. И вот когда читаем Евангелия, которые нам об этом рассказывают, а мы знаем, что евангелисты заметили очень многие интересные моменты, как было, как выглядели
последние дни Спасителя, то, конечно же, всегда поражаемся милосердию Бога по отношению к человеку, по отношению к нам, людям. Потому что все, что Он совершал, все, что Он совершает ради нас, конечно же, это для человека, для сокращения пропасти между Богом и человеком, и для того, чтобы людям даровать надежду на жизнь вечную. И вот размышляя дальше о страданиях Спасителя, это были совершенно страшные, очень драматичные моменты последних дней Его земной жизни. Это предательство всеми апостолами, мы с вами знаем, да, это суд у Пилата, неправедный суд. Пилат сам понимал, что не совсем все делает правильно, не совсем все так, как нужно, но не мог иначе поступить по разным причинам. А затем те издевательства, которые пережил Христос ради людей, смерть крестная, крестная смерть – это была самая страшная форма казни Спасителя, да? Все это ради людей, все это ради прощения наших грехов, все это ради того, чтобы дать людям надежду, для того, чтобы людям послужить. И действительно, когда мы все это вспоминаем, когда мы становимся свидетелями этого всего, да, то мы понимаем, что Господь наш милосерд, и милосердие Его совершенно безгранично по отношению к нам, к людям. Ведь подобные страдания, вот размышляя дальше, можно так подумать, да, мало кто из нас понесет даже ради близкого человека, да, мало кто решится на это из нас, людей, но Господь решается, Всевышний Бог решается на такие страдания для того, чтобы нас от этого избавить, для того, чтобы нам даровать надежду и даровать нам надежду на жизнь вечную и на всеобщее наше воскресение в будущем, в дальнейшем. Вот именно ради этого все это и претерпевается. И в конце концов, конечно же, все это покрывается той радостью о воскресшем Спасителе, о которой мы тоже сегодня читали в Евангелии, когда пришли уже жены-мироносицы для того, чтобы украсить место погребения Спасителя. Его там не было. Их объял сначала ужас, а потом объяла и радость от того, что они поняли, что все, что говорил их учитель, все, что говорил их Спаситель, все, что говорил тот человек самый близкий, который был с ними рядом, все это сбылось. Действительно, он воскрес. Воскресение совершилось, и история человечества, история мира, она пойдет совершенно иным путем, совершенно другим путем, что, в принципе, так и произошло. И поэтому, раз Господь понес такие страдания ради нас с вами, то мы верим, уверены в том, что мы имеем защитника, мы имеем помощника, имеем того Бога, Отца, который заботится о каждом из нас, заботится о каждом своем чаде. Неважно, где люди находятся, в каком состоянии, эта забота открыта для каждого. И каждый может рассчитывать на Его милость, и каждый может рассчитывать на Его присутствие в нашей жизни и на то, что Господь откликнется нам на все наши просьбы. А значит, мы не одни, мы с Богом, а если мы с Богом, значит, все в нашей жизни получится, все в нашей жизни сложится, и все будет хорошо. И все нам Господь в свое время подаст. И погоду, да, и мир, и все то, что нам нужно и необходимо в нашей жизни. Поэтому этот образ, который сегодня сюда принесли, который будет здесь находиться, думаю, что будет покровителем и этого места, и города Борисова. И, конечно же, каждый желающий, каждый посещающий этот город может к нему прийти, обратиться и еще раз, взирая на своего Спасителя, совершить молитву, о чем-то попросить, а может быть за что-то и поблагодарить. Еще раз всех вас приветствую, дорогие отцы, дорогой владыка, с этим знаменательным событием. Всем вам желаю здравия, мира, благоденствия в эти святые дни и, конечно же, также мирно, спасительно завершить празднование праздника Пасхи. Богом и Божьей помощи всем вам. Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Поважаний ksiądz proboszcz, ksiądz kanonik prałat Władysław, поважані святарі, глибоко поважаний представник православної церкви, брати і сестри. Гэтым пасхальним воклічем на початку сьогоднішнього набаженства сердечно всіх вітаю. Вітаю сьогодні з гэтым радісним святом Пасхи Христовой. Пасха у нас была тиждень тому, амаль што, минулую неділю, але гэтая неділя, гэта незвычайная неділя, гэта октава у воскресения Иисуса Христа, и в нашей литургии она лічится як один день. И завтра наши православные браты и сестры отзначают так само Пасху
Розніца календароў і розніца абрадаў – гэта не розніца веры. Мы верым у таго самага Езуса Христа, які на той самай гары Галгофе, на тым самым крыжы збавіў чалавецтва ад вечнай смерці. Таму хацелася бы павіншаваць не толькі каталікоў, але таксама і нашых братоў праваслаўных, падзякаваць Айцу за тое, што ён сёння разам з намі, што хацеў таксама і ушанаваць гэты абраз Езуса Міласэрнага. Перадайце мае найлепшыя пажаданні таксама і владыцы. Мы павінны быць адны. У нас так шмат сем'яў, змешаных сем'яў. І калі так ходзіш па набажэнствах, Божае нараджэнне ў катедры нашай, глядзіш, людзі тут ёсць, потым іду праз нейкі час на Божае нараджэнне ў праваслаўную катедру, некаторыя тыя самыя. Калі добрая сям'я, ідуць туды, ідуць сюды, і моляцца разам, і славяць разам Бога. Бо той самы Бог, той самы Езус Христос, і тое самае у Воскресенне мы святкуем. Для гэтага радасных, поўных Христовага супакою і надзеі святаў велікодных. Няхай Езус Христос жыве ў вашых сэрцах сваёй ласкаю, няхай дорыць сваім супакоем, і каб гэтае свята велікоднае было не толькі ўспамінам той падзеі, якая адбылася 2000 гадоў таму ў Іерусаліме, але каб стала штодзённасцю нашага жыцця, каб мы кожны дзень уваскрэсалі для жыцця ў Божай ласцы, якая патрэбная для збаўлення. Яшчэ раз усіх са святам. Дзякую. Говорят, что послушание превыше молитвы и поста. Отец повинен идти на набоженство. У них Великая субота, так само треба освячати і пасхальну їжу, і інше. Але ми дякуємо для Отця за те, що він сьогодні разом з нами, а ми продовжуємо свою молитву. Наша сьогоднішня молитва збагачена, відомо, образом, який тільки що сьогодні сюди прибув. Гэта абраз, напэўна, мы ўсе ведаем, як выглядае абраз Езуса Міласэрнага, што, правда, тут напісана на ангельскай мове, Jesus, I trust in you. Гэта тое самае, што на беларускай, Езу, я давяраю табе. Але гісторыя гэтага абраза такая, што ён быў напісаны у адным з кляштараў у Іерусаліме, на святой землі. Гэта вельмі важна. Менавіта ў Іерусаліме адбыўся цуд Воскресення. У Іерусаліме Езус Христос аддаў за чалавецтва сваё жыццё, і таму самыя вялікія ўрачыстасці пасхальныя заўсёды адбываюцца ў Іерусаліме. На жаль, у гэтым годзе, як мы ведаем, шмат праблемаў у сувязі з гэтай напружанай сітуацыяй на Блізкім Усходзе, з ваеннымі дзеяннямі там і гэтак далей, але тым не менш, гэта не павінна перашкодзіць Езусу, які ўваскрос, які прыходзіць да нас сваёй ласкаю. Потым гэты абраз быў перададзены для ксяндза прылата Эдмунда Даўгіловіча, напэўна, шмат з вас яго ведае, пробашча парафіі святога Юзафа ў Маладзечне, і ён там быў каля 15 гадоў у тым касцёле. Але потым ксяндз Эдмунд вырашыў як дар гэты абраз перадаць у касцёл Святого Духа тут у Барысаве. Ксяндз Эдмунд і ксяндз Уладыслаў, яны разам учыліся ў семінарі, яны курсовыя. Курсовыя адзін аднаму зрабіў такі падарунак. Але гэта падарунак для яго, для парафіі, для ўсіх нас. І таму будзем сёння менавіта звяртацца да Езуса Міласэрнага, каб вёў нас па жыцці. Таксама ведаю, я ўжо згадаў, што сітуацыя на Блізкім Усходзе і ў меншых месцах у свеце вельмі складаная. І папа Леў XIV звярнуўся да ўсіх нашых вернікаў, таксама да людзей добрай волі, сёння асаблівым чынам маліцца аб міры ў свеце. І таму падчас гэтай святой імшы, нашай малітвы, у прысутнасці абраза Езуса Міласэрнага будзем таксама ўзносіць малітвы аб міры ва ўсім свеце. Гэтым самым будзем яднацца з папам Львом XIV. Яшчэ раз дзякую прадстаўніку праваслаўнай царквы, які ўжо павінен быў пайсці, бо я казаў, што
Можа, мы гэта у католікаў, можа, не так часта кажам, але ў праваслаўных то вельмі часта кажуць, паслушанне превыше поста і малітвы, яго свае абавязкі трэба ісці. Таксама хочу падзякаваць прадстаўніку дзяржаўнай улады за тое, што прысутнічае тут сярод нас. І касцёл частка грамадства, касцёл для грамадства, і дзяржава таксама для грамадства. І кожны мае свае напрамкі дзеяння, але ўсё для чалавека. Таму мы павінны разам дапамагаць адзін аднаму, каб чалавек развіваўся не толькі фізічна, не толькі інтэлектуальна, але культурна, але таксама і духоўна. З гэтымі думкамі распачнем гэтую святую імшу і перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, прывядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. На земле покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Давиделя великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Ани Сыне единородный, Иисус Христе, Ане Божа, Баранку Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який ручається. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, Ты з ласки Твоей помножаешь колькость тех, кто в Тебе верит. Глянь літостиво на Твоих обраних, одроджених у сакраменті Христу,
и одари их вечным счастьем. През Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У той час правадыры, старэйшыны і кніжнікі бачылі адвагу Пятра і Яна і, даведаўшыся, што гэта людзі непісьменныя і простыя, дзівіліся. І пазналі іх, што яны былі з Езусам. Гледзячы на здароўленага чалавека, які стаяў з імі, нічога не маглі адказаць. Загадалі ім выйсці з месца пасяджэнняў і раіліся паміж сабою, кажучы: «Што нам рабіць з гэтымі людзьмі? Бо яны ўчынілі відавочны суд, бачны ўсім жыхарам Єрусалема. І мы не можам запярэчыць гэтаму, але каб гэта далей не пашыралася ў народзе, забаронім ім пад пагрозаю, каб не прамаўлялі больш ад гэтага імя да ніводнага чалавека». Тады паклікалі іх і забаранілі ім увогуле прамаўляць і навучаць у імя Езуса. Але Пётр і Ян адказалі ім: «Падумайце, ці справядліва перад Богам слухацца вас больш, чым Бога? Мы не можам маўчаць пра тое, што мы бачылі і чулі». А тыя зноў прыгразілі і адпусцілі іх, таму што з-за людзей не змаглі пакараць іх, бо ўсе славілі Бога за тое, што сталася. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Славлю Тебе, Пане, бо Ти почув мене. Славлю Тебе, Пане, бо Ти почув мене. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Пан сила моя и песня, и Он стал моим избавлением. Славлю Тебе, Пане, бо Ты почув мене. Правица Пана взнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвещать справы Пана. Моцно покарал меня Пан, але на смерть не выдал. Славлю Тебе, Пане, бо Ты почув мене. Отчините мне брамы справедливости, я войду их и буду прославлять Пана. Вось брамы Пана справедливые войдут у их. Славлю Тебе, бо Ты меня почув и стал моим избавлением. Славлю Тебе, Пане, бо Ты почув мене. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вось день, який Пан учинив,
будем радоваться им и веселиться. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. Калі Єсус воскрос раніцы першага дня тыдня, Ён з'явіўся найперш Марыі Магдалене, з якой ён выгнаў 7 злых духаў. Яна пайшла і абвясціла тым, хто быў з ім, якія былі ў жалобе і плакалі. А яны хоць і пачулі, што ён жывы і што яна бачыла яго, не паверылі. Пасля гэтага ён з'явіўся ў іншай постаці 2 з іх, якія ішлі ў вёску. Тыя вярнуліся і абвясцілі астатнім, але і ім не паверылі. Нарэшце з'явіўся 11, калі яны сядзелі за сталом, і папракаў іх за нявер'е і жорсткасць сэрца, бо не паверылі тым, хто бачыў яго ў васкрослага. І сказаў ім: «Ідзіце па ўсім свеце і абвяшчайце Евангелие усялякаму стварэнню». Гэта слова Пана. Глубоко уважаемые братья и сестры, удельники сегодняшней святой мши, мы переживаем Великодный час. Тыдзень тому отзначали самое головное свято христианства – это Великдень. Часами у нас кажут, что у католиков головное свято – это Божие народжение, у православных Великдень. Это неправда. У всех христианов, как у католиков, так и у православных, у протестантов, англиканов, головное свято – это менавіта свято воскресения Иисуса Христа. Бо коли б Иисус не воскрес, как каже святий апостол Павел, то пустой была б наша вера и наше обвящення Євангелія так само нічого не дало би, воно було б пустим. Але і Святое Писання, і сьогоднішнє Євангеліє, яке ми тільки що чули, і вся історія християнства каже нам об тим, що Ісус воскрес. Ми йдемо, у Пілігримку їдемо, у Єрусалим, ми хочемо побити у базиліці пустого гробу. Звичайно, коли йдемо на могилки, ми бачимо гроб, і там пам'ятник стоїть, і там так само написано, тут похований хтось один чи інший чоловік. І там нема нікого, там пустий гроб. І там не написано, що похований Ісус Христос, який жив 33 роки. Ні, там написані інші слова. На грецькій мові написані, але наступні слова. Я єсть з мертвих повстання і життя. Хто вірить у мене, буде жити вічно. Ці слова Ісуса Христа дають надію кожному чоловіку. І ми йдемо до цього пустого гробу, щоб умацувати свою віру. Фізично, може, не можемо туди пойти, але своїми думками, своїм серцем ми переносимося до того місця. Однойче дискутували поміж собою християнин і невіруючий, чоловік іншого віровизнання. Ну і цей чоловік іншого віровизнання каже: ви, католики, навіть не маєте місця, де похований ваш заснувальник. А йому католик відказує: акурат у гэтым і вся справа. Його нема там. Гроб пустий. У гэтым пустым гробе гэта наша надзея, гэта падмурак нашай веры. Таму мы сёння святкуем гэтае свята, і каталікі, і праваслаўныя. Яшчэ раз віншую ўсіх і наших братоў праваслаўных, якія ўжо сёння вечарам будуць спяваць радаснае алелюя. Будзем злучацца разам у адным хоры, праслаўляючы ў воскреслых Ісуса Христа. Але воскресение Ісуса Христа, Его крыжовая смерть, воскресение, Его пасхальная таямница нагадывает нам об Божьей милосердности. И мы теперь переживаем эту пасхальную седмицу,
як часта кажуць, гэтай пасхальную актаву, якая з'яўляецца галоўнай актавай у каталіцкім касцёле. Вышэйшай актавы няма, каб штосьці больш літургічны ранг быў. Гэта самая галоўная актава. І таксама падчас гэтай актавы мы пачалі адзначаць у мінулую пятніцу, Вялікую пятніцу, навенну да Божай міласэрнасці. І сёння завяршаем гэту навенну да Божай міласэрнасці. Гэтым самым Касцёл хоча яшчэ раз паказаць нам, што у складаных умовах сучаснага свету, калі чалавек не ведае, што будзе заўтра, калі чалавек вельмі часта траціць сваю надзею, калі вакол войны, гвалты, тэрарыстычныя акты, карупцыя, калі мы бачым адыход ад хрысціянскіх каштоўнасцяў, калі дэмаралізацыя наступае, калі мы перажываем крызіс сям'і, крызіс Божага дару жыцця і, напэўна, шмат іншых крызісаў, мы шукаем выйсця у палітыкаў, у эканамістаў, у вучоных. Всё гэта добра, але ці гэтага дастаткова? Памятаем яшчэ часы ковіду, калі гэты небачны вірус паставіў на калені самыя магутныя краіны свету. Паставіў на калені, бо навука яшчэ не змагла ў той час вырашыць гэтую праблему, і да канца гэтая праблема не вырашана. Ніхто не адмяніў гэтага ковіда, ён яшчэ існуе ў адной ці ў іншай форме. Але таксама гэты небачны вірус, грахоўны вірус, вірус антыхрысціянства, антыкаштоўнасцяў, ён таксама ў нашым свеце, ён таксама нас заражае, і мы таксама хварэем гэтым амаральным ковідам. І тут хто нам дапаможа, каб выйсці з гэтых сітуацый. І трэба найперш паглядзець на сваё маральнае жыццё, каб вырашыць нашыя праблемы. Бо, як кажа старая прымаўка, без Бога не да парога. І сёння мы звяртаемся да Божай міласэрнасці, якая безмежная. Разважаючы пра Божую міласэрнасць, трэба сказаць, што карані Божай міласэрнасці знаходзяцца як у Святым Пісанні, так і ў аб'яўленнях Езуса Міласэрнага святой Фаўсціне Кавальскай. Мы добра ведаем са Святого Пісання, з кнігі Быцця, што Бог стварыў чалавека, стварыў яго на свой вобраз і падабенства і дазволіў яму жыць у раі, у месцы вечнага шчасця. Чалавек мог там чыніць усё, што хоча, акрамя адной рэчы. Таксама, як у кожнай супольнасці ёсць свае законы, таксама і Бог там даў нейкі закон для нашых першых бацькоў. Не можаце есць плоду з дрэва заказанага, з дрэва пазнання добра і зла. Але д'ябал спакусіў першага чалавека, спакусіў нашых першых бацькоў. Яны апіраліся, нам не можна есць, Бог сказаў, бо мы памрэм. Не памрэце, будзеце толькі як богі. О, як богі будзеце. Ну, вядома, з'елі. Не памерылі, але сталі смяротнымі. І гэты першародны грэх, ён дэфармаваў прыроду чалавека. І, як кажа святы апостол Павел, мы ведаем, што такое дабро, але ў той сам час чынім зло. І гэта наступствы першароднага граху. І чалавек адвярнуўся ад Бога, Бог, вядома, пакараў. Заўсёды так ёсць. Калі мы штосьці зробім супраць закону, нас караюць. Але гэтае Божае пакаранне было міласэрным. Бог выганяе нашых першых бацькоў з раю, але адначасова дае ім надзею. Кажа, што пашле збаўцу. І ўвесь доўгі час старога запавету Бог паслаў сваіх каралёў, сваіх прарокаў, каб яны дапамагалі народу жыць згодна з Божым законам. Ён праз Маісея вывеў гэты габрэйскі народ з егіпецкага рабства. Ён даў таксама ім 10 Божых запаведзяў, гэтыя напрамкі духоўнага жыцця, каб чалавек не заблудзіўся ў гэтым сваім жыцці, каб жыў згодна з Божай воляй. Ён карміў яго маннай на пустыні, апекаваўся ім. А калі прыйшла апоўня часу, Бог паслаў свайго сына, каб збавіў чалавецтва сваёй крыжовай смерцю. Можа, калі так па-чалавечаму падумаем, які гэты Бог суровы, Бог айцец, свайго сына паслаць на верную смерць, каб ён там загінуў, ці яму не шкада было яго, ці гэтак далей. Кожны з нас добра ведае, што чалавек сам сябе не можа вызваліць з вязніцы. Патрэбна нейкая амністыя.
Тут потрібна була, можна так сказати, амністія, відкуплення менавіта Бога самого. Але це одночасовий чоловіка. Чоловік не може, але Бога чоловік може. Чоловік зграшив, чоловік повинен прийняти уділ у гэтым справе збавлення самого себе, всього чоловіцтва, але тільки з Божою моцею. Тому Бог уціловляється. Праз таємницю уціловлення ми побачили Бога з чоловічим тваром і з чоловічим серцем. І Він прийшов на нашу землю, щоб нас збавити. І Він своєю крижовою смертю це здійснив. І Він узійшов на криж, дозволив бути укрижованим. Стає шмат питання, чому? Як я вже казав, Бог створив чоловіка по своєму образу і подобенству. Чоловік – це вершина Божого створення. І своєю непослухмяністю, своїм першородним грехом чоловік здеформував цей Божий образ у собі. Він вже більше не був таким. Але Бог не мог навічно заставити чоловіка у такому стані. Треба було його рятувати. Бо Бог любить кожного, і справедливого, і несправедливого, і святого, і грешника. Бо має надію, що цей грешник прийде до його і навернеться. І ця менавіта ідея керувала Богом, щоб збавити чоловіка. Якщо глядів такий фільм про Другу Світову війну, як там з японцями воювали, і японський жовнір поранений, до його підходить сержант, дає йому в руку гранату і каже: я дойду, ти себе взорви. Ти Японії вже не потрібний. Видим, що японці не такі доволі кардинальні, там харакири різні є і так далі, бо самі себе забивають. Бог не сказав це для чоловіка. Ти згрішив і сам викручуєшся. Це твоя справа. Ні. І він залишився з ним. І він віта, ця любов, ця милосердна любов Бога до чоловіка привела Бога на цей світ і привела його на древо крижа, щоб нас збавити. Відомо, що це Божа милосердність і після збавлення чоловіка вона проявлялася. Бог завжди опікувався своїм народом і так само нашим народом. Пам'ятаємо добре год 1917, коли атеїстичний режим йшов сюди, на нашу землю. Тоді в далекій Фатимі Марія з'явилася з 3 фатимським пастушкам. З'явилася не просто так, а для того, щоб попередити про їх людей, що надходять складні часи. І вона закликала до молитви і до навертання, щоб стерегти світ від усіх наступств безбожжя. Люди не послухали. Мы будем жить своим життем. На что? Нам не потребный Бог. И Мария предсказала и Другую Всесвітну війну. И Мария предсказала так само переслід Костьола, гонення на Костьол і на віру. І це вельми хутко розпочалося. Але Бог так само не заставив нас самих. У 30-ті роки минулого століття милосердний Єсус почав з'являтися святой Фаустине Ковальской, этой законницы. Частка этих объявлений была у Вільні. З'явився акурат у тим часі, коли уже тут, на Усході, був переслід віри, переслід Костьола, церкви, усіх віровизнаннів. Коли шмат біскупів, святоров, законників знайшлося у висилці чи у в'язниці. І коли бурилися костьоли, церкви, кляштори. Коли була навіть придумана так звана п'ятигодка безбожжя, а на Заході підіймав голову нацизм. Як відомо, одні одних не любили, але одні і другі мали одного ворога, це Бог, це віра, це костьол, це церква. І вони виступали супроть. І тоді, менавіто в гэтым часі, Єсус милосердний з'являється святой Фаустині Ковальській. Її сповідником був наш земляк, який народився недалеко Воложина, благословлений Михаил Сапоцько. І він порадив святой Фаустині Ковальській записувати все те, що каже Єсус. І, дякуючи этому, повстав так званий дзьонник. Це
кладзеж вучення Божай міласерднасці. З яго трэба карыстацца. Ён выйдзе на розных мовах, і таксама на беларускай мове. Там мы знойдзем адказы на шматлікія пытанні нашага часу. Езус міласердны не застаўляе нас адных. І святая Фаўстына Кавальска запісала ўсё тое, што гаварыў ёй Езус, што ён у сваіх аб'яўленнях ёй казаў, што трэба зрабіць, што трэба ўчыніць, як трэба паступіць. І таму у каталіцкім касцёле святую Фаўсціну Кавальскую вельмі часта называюць сакратаркай Божай міласерднасці. Бо сапраўды яна запісывала. І, напэўна, вялікую роль у гэтым адыграў і наш зямляк, благаслаўлёны Міхал Сапочка, які быў яе спаведніком, які параіў ёй, каб яна запісвала гэтыя аб'яўленні, і які таксама быў вялікім прапагандыстам Божай міласерднасці. Езус, аб'яўляючыся святой Фаўстіне Кавальскай, папрасіў, каб быў намаляваны абраз. Напэўна, шмат абразоў існуе у Езуса міласерднага, яны трошкі розняцца паміж сабою. Але арыгінальны абраз выглядае роўна так, як гэты абраз, які сюды прывезлі. Арыгінальны першы быў намаляваны ў Вільні. Святая Фаўстына Кавальская нават гаварыла гэтаму мастаку, які маляваў штосьці так, штосьці не так, Езус так выглядаў і гэтак далей. Таму гэта найбольш арыгінальны абраз. І ўпершыню гэты абраз для публічнага пакланення быў выстаўлены у апошнія дні Октавы Велікоднай 1935 года у Вострабрамскай капліцы. Ведаем, што там знаходзіцца вобраз Маці Божай міласерднасці. Трэба сказаць, што там, у той капліцы, тады спаткалася міласердная Маці з сваім міласердным сынам Jesусам Христом. Каб там адтуль гэтая Божая міласерднасць ішла далей у увесь свет. І ведаем, што шмат людзей у часы ганенняў на веру прыязджала менавіта туды маліцца. Я сам 5 гадоў быў вікарым у Вострай браме. Я памятаю, як з Беларусі шмат людзей прыязджала туды маліцца. І мы так усе верылі ў тое, што з Вострай брамы гэтая Божая міласерднасць пойдзе далей на ўсход, бо той, хто ведае, дзе знаходзіцца Вострая брама, яна проста на дарозе на Мінск, на Беларусь. Нема другого выйсця, такая лакацыя. І так, і гэтага мы дачакаліся, нягледзячы на тое, што культ Божай міласерднасці развіваўся, але у нас быў час ганенняў на касцёл, ганенні былі вельмі моцнымі і пасля Другой сусветнай вайны, і святароў станавілася ўсё менш і менш, але людзі ехалі туды, людзі там маліліся: Божая Маці, ратуй нас, Езу міласердны, ратуй нас, бо мы гінем, бо не маем касцёлаў, не маем святароў, нема біскупа, нема семінарі, нема кляштараў і гэтак далей. І ўсё гэта сталася. Сёння мы гэта ўсё атрымалі. Павінны дзякаваць мы для гэтага Богу за гэтую вялікую ласку. Гэта ласка, але адначасова і задання, каб мы самі заставаліся вернымі свайму хрысціянскаму пакліканню, каб былі не толькі штучнымі хрысціянамі, але былі сапраўднымі хрысціянамі, каб па жыцці нас вёў не хтосьці іншы, але толькі сам Езус Христос. Ёсць такі прыгожы аповед, такі малы аэрапорт, дзе нема тых рукавоў, па якіх там пасажыры ўваходзяць у самалёты, бо самалёты малыя. Ну і так гэтыя пасажыры ідуць у самалёт, сядаць невялікія, тут нечакана бура такая вялікая, дождь, ветер, все хутченька сядаюць в самалёт, сцюардэса закрывае дзверы самалёту, а потым глядзяць, што нехта там бяжыць да самалёту і стукае ў гэтыя дзверы. Сцюардэса паказвае ўсё ўжо, пасадка закончана, нічого нема. А ён так стукае, не адыходзіць, адчыняе гэтыя дзверы, глядзіць, і да свайго здзіўлення бачыць, што ў гэтым чалавеку пілота самалёта. Хацелі ляцець без пілота. Хто з'яўляецца пілотам нашага жыцця? Кожны себе выбірае. Але адзін хоча быць фізікам, матэматыкам, хімікам і гэтак далей. Гэтая навука яго вядзе па жыцці, але мы павінны памятацца ў тым галоўным пілоце. Езусе Христе, які лепшы, ніж самы найлепшы
GPS будзе весці нас па нашаму жыцці, каб мы не заблудзіліся. І таму гэтым GPS-ам з'яўляецца міласэрны Езус, які нас не заставіць. І нават зло пераменіць у добро, як кажа святы Ян Павел II. Бо гэтая барацьба паміж добром і злом заўсёды ёсць. І яна была на дрэве крыжа, калі Езус паміраў і казаў: «Божа, чаму ты мяне заставіў? Ойча, чаму ты мяне заставіў? Але няхай будзе твая воля, бо у выконванні Божай волі менавіта гэтае зло перамагаецца і перамагаецца добром, яшчэ можа большым добром, ніж тое ж зло». Трэба таксама сёння, разважаючы пра Божую міласэрнасць, паглядзець уважліва на абраз Езуса міласэрнага. Гэта не толькі мастацкі твор. Ён прамаўляе, кожны абраз прамаўляе, кожны абраз з'яўляецца акном у веру, ікона з'яўляецца акном у веру, але асабліва гэты абраз. Паглядзім на правую руку Езуса, яна паднятая ўверх. Езус благаслаўляе. Благаслаўляе ўсіх людзей, добрых і недобрых. Добрых, каб былі яшчэ лепшымі, злых грэшнікаў, каб навярнуліся. І ён нікого не адкідае, бо ён аддаў сваё жыццё за ўсіх людзей. Сваёй левай рукой ён паказвае на сваё сэрца. Сэрца – гэта сімвал любові, сімвал міласэрнасці. І ён кажа нам звяртацца да яго сэрца, да міласэрнага сэрца і быць самім такімі міласэрнымі. Нездарма кажам, чалавек добрага сэрца, калі ён дапамагае іншым, патрабуючым, калі ён разумее іншага чалавека, не застаўляе яго адным. Далей з гэтага Езуса сэрца б'юць два прамяні – чырвоны і белы. Тут свая вялікая сімволіка. Чырвоны – гэта сімвалізуе кроў. Бо, як кажа Святое Пісанне, Євангелія, з прабітага боку Езуса выліліся кроў і вада. Кроў. Кроў – гэта сімвал Еўхарыстыі. Бо калі кроў ёсць у арганізме чалавека, то чалавек жыве. Калі гэта кроў ходзіць, тады чалавек жывы ёсць. І калі у нас ёсць Еўхарыстыя, калі мы прымаем Еўхарыстыю, калі мы прымаем удзел у Еўхарыстыю, калі мы прымаем святую камунію, мы становімся больш христовымі. Мы жывем Божаю ласкою, мы жывем Богом, Езусом Христом. І вода, вядома, ведаем, вода для ачышчэння, каб памыць штосьці, мы воду выкарыстоўваем. І вода з'яўляецца сімвалам двух сакраментаў. Сакраменту хросту і сакраменту пакаяння. У сакраменце хросту былі змытыя наші першародныя грэхі, ўсе грахі перад хростам здзейсненыя, калі хрысціцца дарослы чалавек. І таксама грашым, але можам гэты грэх змыць у сакраменце споведзі, у сакраменце пакаяння. Таму з гэтага Езуса, сэрца міласэрнага Езуса, міласэрнага сэрца б'юць гэтыя два прамяні, якія не проста так от мастаку падабалася так намаляваў. Не, гэта вялікае значэнне, каб мы мелі гэтае жыццё ў Езусе Христе і каб мы былі заўсёды чыстымі, ачышчанымі, каб былі адкрытымі на Бога, які прыходзіць у нашы сэрцы. Далей паглядзім на ногі Езуса. Адна нага наперадзе другой. Гэта азначае, што ён не статычны. Гэта азначае, што ён ідзе. Ён ідзе да нас. Вельмі часта, на жаль, мы ўцякаем ад яго. Не хочам з ім спаткацца, а трэба спаткацца. Найбольшая беда чалавека тады, калі ён не заўважыць прыходзячага Езуса. Езус прыходзіць у Святым Пісанні, Езус прыходзіць у сакраментах, асабліва ў Еўхарыстыі, у дабрачыннай працы, у іншым чалавеку. І трэба яго умець спаткаць. Калі спаткаем, то будзем шчаслівымі. І нарэшце гэты надпіс. Езу, давяраю табе. Тут на ангельскай мове напісана Jesus, I trust in you. Давяраю табе. Трэба давяраць людзям, напэўна, дасягненням навукі, культуры, тэхналогіі. Але найперш давяраць Богу. Давяраць Богу, бо Бог заўсёды верны сваім абяцанням. Ён не паступае так, як часамі, як мы кажам, абяцанкі-цацанкі. Не. Што сказаў Езус, што сказаў Бог, то тое ён выканае. І таму сёння падзякуем Богу за яго ласку міласэрнасці, за ласку адкуплення. Падзякуем за тое, што гэты абраз, гэта вельмі сімвалічна, прыходзіць да нас
з Єрусалима, з того місця, де Ісус Христос помер на древі крижа і воскрес для нас і для нашого збавлення. Милосердний Єsu, поглядzi на гэты народ. Народ, які на простым ружанці, на коронці до Божої милосердності, на простих молитвах заховав віру у часи ганенняў. Ахіне Його сваёй ласкаю, сваёй милосерднасцю, каб не страціў гэтай веры у наш час. Час з одного боку свободи, віровизнання, але з іншого час шматліких викликів, які не ведуть до Бога, але від Бога, каб застався завсёды вірним Богу і Його Євангелію, бо тільки тоді буде будувати цивілізацію життя, цивілізацію супокою, цивілізацію радості на гэтай землі і войде у радость вічного щастя у небі. Амен. Святкуючи пасхальну таємницю, просимо Небесного Отця об потребних ласках. Молимся за святы касцёл, каб ён адважна абвяшчаў Евангелие ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсё чалавецтва, каб яно пазнала сапраўдны супакой, якім адорвае уваскрослы Пан. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за прапаведнікаў, каб як апосталы яны сведчылі пра Хрыста, які ўваскрос і жыве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, каб пад апекай Панны Марыі яны былі сведкамі веры ў сучасным свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас саміх, каб прысутны сярод нас Христос узмацняў нашую веру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Єднаєшся у молитві разом з святим Отцом Львом XIV, який сьогодні у Римі молиться об супокої у світі. Попросимо милосердного Єсуса, каб одарив світ справдним супокоєм, тим супокоєм, який Єсус принес на нашу землю своїм воскресенням. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, давца життя і переможця смерті, вислухай молитви Твоєго народу, каб кожний мог радуватися Твоїм дарам. Прес Христа, Пана нашого. Амен. Калі разборыце вы гэты храм, я ў 3 дні адбудую я вам. Так і зрабіў Єсус, як абяцаў. На 3-й дзень з троны паўстаў. Єсус ажыў, Єсус ажыў. Божае царства двери открыл. Єсус ожив, з мертвых повстал, от смерти нам збавление дал. Мы Сына Божого славим в веках, за тое, что смерти знішчыў ён страх. Шлях наш зямны, Єсус, ты освятляй, поза труной життя стварай. Єсус ожив, Єсус ожив, Божає царство двери открыл. Єсус ожив, з мертвых повстал, от смерти нам збавление дал. Молитесь, брати і сестри, ко мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам
і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Боже, ученикам мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці праз Христа Пана нашага. Amen. Пан з вагамі. І з духом Твоїм. Ого серцехи. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одного это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва у гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету, і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вернуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хорі анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспыннага усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Боже, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё оживляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Освяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesúsa Христа. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэрі ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Шаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру.
Узглянь, просим, на дар Твоего костела, и прими его, як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кривою Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паны Богородицей Марыяй, и бранником святым Юзефом, со святыми апостолами Твоими славными мучениками и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра наша паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Юзефом, тут присутным біскупам Тадеушем, усімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам Табой адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добрый Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памірлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоей дышоў з гэтага свету. Милостиво прими валадарство Твое, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале праз Христа Пана нашага, праз якога адорвае свет усялякімі добротамі. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, дай Отца Небесное, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища збавцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ой, нам усім. Баранко Божий, як вибереш на себе край
Вось баранок Божий, вось той, який бере на себе грахи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Гэта день счастливый, день, який дав нам Пан. Возрадуйтеся, тешьтеся все в этот день. Гэта день счастливый, день, який дав нам Пан. Возрадуйтеся, тешьтеся все в этот день. Хор Нового Єрусалима співає новую песню и радости прославляет пасхальное свято баранка. Это день счастливый, день, який дав нам Пан. Возрадуйтеся, тешьтеся все в этот день. О Христос, як хлів повний моці, знищає пекельного цмока, і тих, хто поснув сном смяротним, і он все своим оживляет. Это день счастливый, день, який дав нам Пан. Возрадуйтеся,
Молимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, який Ти одновив сакраментами вічного життя, і приведи його до хвалебного у воскрешення през Христа Пана нашого. Теперь помолимся летанием до Божьей милосердности. Кирия Лейсон, Христе, почуй нас. Отче с неба Божия, Сыне Откупитель свету Божия, Духу Святый Божия, Святая Троица Один и Божия, милосердность Божия безмежная, годность Створителя, доверяем Тебе. Милосердность Божия, наибольшая досконалость Откупителя, доверяем Тебе. Милосердность Божия, непостигальная любовь от Святителя, доверяем Тебе. Милосердность Божия, незразуметная таемница Святой Троицы. Милосердность Божия, проявление наивеликшей моцы Пана. Милосердность Божия, устворение духов небесных. Милосердность Божия, якая кличе нас з небиття до існування. Милосердность Божия, якая охопливая увесь сусвет. Милосердность Божия, якая дорває нас несмиротним життям. Милосердность Божия, якая оховує нас від заслуженого покарання. Милосердность Божия, якая уздимає нас з нещастя граху. Милосердность Божия, якая оправдывая нас условив целовленым. Милосердность Божия, якая струменит з ранов Христових. Милосердность Божия, якая сиходить з серця Єсуса. Милосердность Божия, якая дає нам найсвятейшую Панну Марию за Маті милосердности. Милосердность Божия у объявлении таемницев Божьих. Милосердность Божия во установлении повсюдного костела. Милосердность Божия во установлении святых сакраментов. Милосердность Божия у сакраменте хросту и покаяния. Милосердность Божия у сакраменте алтара и святарства. Милосердность Божия у покликании нас до святой веры. Милосердность Божия у навертании грешников. Милосердность Божия в освящении справедливых. Милосердность Божия во удосконалении праведников. Милосердность Божия полегка для хворих и терпячих. Милосердность Божия с утешения змученных сердцев. Милосердность Божия надея для тех, кто в розпачі. Милосердность Божия, якая сподорожничає усім людям завсюди і всюди. Милосердность Божия, якая опереджує нас ласками. Милосердность Божия, супокой помирающих. Милосердность Божия, небесная роскоша збавленных. Милосердность Божия, прохолода и полегка душов чистовых. Милосердность Божия, корона всех святых. Милосердность Божия, невичерпная криниця цудов. Баранку Божий, який проявив найбільшу милосердність у відкупленню світу на крижі, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який милосердно оферуєш себе за нас під час кожної святої мши, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який з безконцей милосердності відпускаєш грехи наші, змилуйся над нами. Милосердність Божия понад усі його справи, тому милосердность Пана прославлять буду навеки. Молимся. Божа милосердность Твоя безмежная, скарби литости бесконция. Глянь на нас ласкавою, мацуй нашу надею на милосердность Твою, каб мы ніколи, нават у самых тяжких випробуваннях, не поддавалися розпачі, але завсёды з довером згаджалися з Твоєю волею. Бо Ти сама милосердность, праз Пана нашего Єсуса Христа, володара милосердности, який с Тобою и Духом Святым оказывая нам милосердность навеки. Шановні сестри і брати, що можна сказати після цих 2 годин
такої ласки, яка наведала нас з вишинів небесних, Божої милосердності, об якій ми ще ген там з Адвенту перед Божим народженням марили. І сьогодні ми маємо велич Єсуса, який при вході одразу вітає кожного з нас, як сказати, звершилося. І тепер нехай підйом духу і ласка Божия дійничають на нашій землі, бо передадені Білорусі цей образ, в наших серцях, сім'ях, нашому народі. Всі ми разом, шановні, щиро дякуємо екселенції Тадеушу за прибиття, як ієрарх костьола локального, і який так само з любов'ю, вірою, радістю завжди служить Єсусу Христу, костьолу, народу, Господу Богу. І сьогодні зустрічали Єсуса в Його милосердним обличчі. Екселенціо, дякуємо вам, дякуємо за вашу нестомність, за вашу віру і за цю духовну підтримку нас, завжди слабих, бо пасторське слово, молитва, благословення – це моць Божия, яка проявляється на нашій землі серед нас. Дякую святарам на чолі з деканом Віталієм, що прибули. Многі, які вдома, але пам'ятають, бо так само говорили, будемо молитися за вас. Дякуємо в духу всім, особливо дітям, хору «Голос душі», які прибули. І дякую, справді, що так відкликнувся город, наші влади шведські. І справді це радує, що так мило, так спокійно, таким духу настрою віри молитовним ми пройшли цю дорогу за Єсусом. І дай Боже, щоб це була дорога для нас, як старт, дорогою дальнішою духовно вандруючи до неба збавлення. Тому з моєго боку низький вам поклон. Всім, які молитеся, сумісно з нами, берете уділ в цих набоженствах. І нехай добрий Єсус, милосердний Єсус, знагородить вашу віру, помножає це добро, щоб ми тим самим, як я сказав уже, хорошели душою і несли це знамення, цю ласку неба далей нашим родним, близьким, своякам, всьому нашому народу. Екселенціо, низький вам поклон і щире дякую за вашу присутність, що ви нам дали сьогодні Єсуса. Дорогі брати і сестри, наприкінці цієї святої мші найперш хотів би подякувати Пану Богу, який дозволив нам сьогодні так урочисто відзначити прибиття цього образа Єсуса Милосердного, напевно, велика подія, і тим більше, що вона відбулася і в цей великодний час на завершення новенної до Божої милосердності під час октави великодної, але так само і у юбілейному годі, 35-годдя відродження структур католицького костьола у Білорусі. Тут велика милосердність проявилася. Хто колись мог думати, що буде біскуп, що буде дієцезія є, семінарія є, коледжі є, видавецтво є.
будуюцца касцёлы, гэты касцёл таксама. Хто мог думаць, што калісьці што будзе гэты касцёл, а ён ёсць, а таксама і сотні іншых касцёлаў, якія сёння выбудаваны, што ёсць новыя святары, што ёсць новыя законнікі, законніцы. Гэта ўсё вельмі важна, што дзеці могуць прыходзіць да касцёла свабодна. Гэта ўсё праяўленне гэтай Божай міласэрнасці, таму мы павінны заўсёды дзякаваць Богу за яго бязмежную міласэрнасць. Але каб Бог дзейнічае заўсёды праз людзей, таму дзякую для ксяндза пробашча, ксяндза за запрашэнне і за арганізацыю гэтага набажэнства. Ну, бо так мы ехалі сюды, снег, дождь, холод. Будуць людзі, не будуць. Але добрая арганізацыя, это ёсць людзі. Гэта дзякую табе, ксяндз Владислав, за гэту ідэю зарганізаваць сённяшняе набажэнства, асабліва ў сённяшні дзень, у такі дзень сёння. І таксама яднацца разам з нашымі братамі праваслаўнымі, якія распачынаюць святкаваць Вялікдзень. І дзякую святарам, якія канцэлебравалі са мной гэту святую імшу, хору, які нам дапамагаў маліцца, таксама дзецям, якія прымалі ўдзел у працэсе, усім тым, хто прымаў удзел у працэсе. Ну і для вас, дарагія браты і сёстры, што не пабаяліся прыйсці. Холодна, снег, дождь, невядома як будзе, але вы прыйшлі. Прыйшлі, бо верыце ў Бога. Прыйшлі, бо хочаце спаткацца з Богам. Прыйшлі, бо давяраеце сябе, свае сем'і і ўсё наша грамадства міласэрнаму Jesусу. І няхай Ён заўсёды прабывае з вамі. На гэты шлях прыміце благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. А цяпер запрашэнне. Хор, хоць пару śpiewał великодных выканайце нам. Сядайце, калі ласка. І потым запрашаем на прыём во двары. Тут, каля нашага возера, там рыбкі плаваюць, і там бутерброды, і там штось такі великий казан. Я не знаю, як оно называецца. Чохах, что-то чохах. Запрашаем на пачастунак. Всіх. Это называется на чай. Христос у вас кров. Сапраўды воскрес.
Милосердность Бога прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным чудом. Милосердность Бога прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным чудом. Строистости Божией ты выплываешь, а из одного любови лоня. Милосердность Пана в души зазяет, а усёй полни, як спаде заслона. Милосердность Пана прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным судом. Милосердность Пана прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным чудом. Аллилуйя, для нас глубине милосердности Божией. Раскрытие Иисуса распятое на крижи. Грешник, откинь сомнений и розпач, и век милосердности Божией ты можешь стать святым. Милосердность Бога прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным чудом. Милосердность Бога прославлять и навеки буду переду землю. Ой, она наивеликшая властивость Бога, а для нас постоянным чудом. Я прошу пробачення. Мастачка пані Ядвіга Щенька, яка відновила фігури, і часто ми бачили образи, яка виставляє. Ходіть на секунду, скажіть нам слово. Одно слово. І далі ще один спів. І пойдемо до казана. Вельмі прыемна мне который раз быць у вас у касцёле. Вельмі прыемна. Дазвольце на рускай мове. Я рада, что наш образ молодечно приехал до вас. Это такая вот ниточка, соединяющая наших верников с вами. И мне приятно, что частица моей души, в виде вот этой святой Терезы и святого Алоизия здесь с вами у вас. Надеюсь, что с синдом Владиславом мы будем еще сопровождать. Надеюсь, что я не единожды побуду у вас здесь, так что будем встречаться. Спадзяюся. Усяго вам добрага, здоров'я, радости, Божьей дапамоги во всех ваших справах. Усяго добрага. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
запрошую на обід, коли ласка. А потім ще будемо співати.